Мульцік «Пазіраючы за сад». Уставай, уставай ужо, і сёння трэба жыць з табой, з зямлёю і з людзьмі. Людзі добрыя ўсе, мо толькі забыліся пра гэта. Бягуць, едуць, ляцяць. Ці то ўцякаем ад некага, ці то даганяем, ліха нас ведае, якая нам галавешка ў штаны трапіла. Падыходзіць да калодзежа, пачынае даставаць ваду. Як у чыгунку жывём, як быццам нас на агонь паставілі, аж бурбалкі, аж пара прэ. Немаведама, хто толькі гэту поліўку сёрбаць будзе, калі яна ўрэшце зварыцца. Дастаў вядро, пераліў сваё, аднёс у бок ад калодзежа, выліў на зямлю. Гэта на тваю хату, Сёмка. Вяртаецца, зноў пачынае даставаць ваду. Як паспакайнець? Няма спакою, і дабрыні не знойдзеш. Дабрыня ціхая. Дастаў вядро, пераліў, аднёс, выліў. Гэта на тваю хату, Іван. Вяртаецца зноў, дастае ваду. Думаеш, глупствам займаюся? Няма каму ваду з калодзежа браць. Раз'ехаліся ўсе, а калодзеж жывы павінен быць, яго чэрпаць трэба, каб вада ў зямлю не пайшла, каб не застаялася, каб свежай была, бо я і выбіраю яе штодня. За былых сваіх суседзяў, за дзяцей іх і за свайго сына. Аднёс вядро, выліў. На тваю хату, Пятрок. Ах, дзеткі, дзеткі, такія вы ў нас грамацеі выраслі. Яны табе і пра космас адбарабаняць, і Бога на лапаткі пакладуць. І калі захочуць, дакажуць, што Іуда некалі добрую справу зрабіў. Усё могуць, толькі сваіх дзяцей не хочуць на свет пускаць. Ці то баяцца, ці то хочуць, каб ніхто жыць не замінаў. Дык ты сам жывеш, дык і другому дай. Ненароджаныя дзеткі, гэта ўсё адно, як памерлыя. Слухаеш? Ну, слухай, слухай. Холадна, мабыць, там і цёмна. Дзе там? У космасе, конечно. Дзе ж яшчэ? Я во падумаю, падумаю, а што, калі б мае бацька, маці узялі ды не нарадзілі мяне, а? Дык я б ім гэтага ніколі не дараваў. Салодкага, праўда, мала з'еў, тры вайны адпляскаў, на фінскай ногі адмарозіў, у партызанах немцы расстрэльвалі, потым ваяваў, два разы параніла, тры разы кантузіла. І гэта яшчэ не ўсё. Двух дзетак за вайну пахаваў. І нішчымніца пасляваенная была. І хату пярун паліў, і карова здыхала, і жонка памерла, і сын апошні год пяць пісем не піша. Толькі паўспамінаць, дык язык забаліць, расказваючы. Слухаеш? Слухай, слухай. І прачынайся, пеўні ўжо ахрыплі, цябе гукаючы. Разам з сонцам прачнулася і радыё. Са старэнькага дынаміка, што стаіць на падаконніку, паліліся пазыўныя, а затым бадзёры радасны голас дыктара. Голас дыктара. Добрай раніцы, таварышы! Мульцік. Здароў. Голас дыктара. Сёння аўторак, 31 ліпеня. Мульцік. Што ты кажаш, а я думаў, 32-го. Да калодзежа падыходзіць Ганна, такая ж, як і мульцік, старэнькая, белая, і яна нікуды не спяшаецца, спынілася, паслухала. Ганна. Чаго это ты, Васіль? Мульцік. Што? Ганна. Бубніш нешта сабе, маліўся ці што? Мульцік. Размаўляў. З сонцам размаўляў. Ганна. Ашалеў пад старасць. З Богам трэба размаўляць, а ты немаведама з кім. Мульцік. Немаведама. Вунь свеціць і грэе ўсіх. Усё на зямлі ад цяпла і святла. Калі душа ў чалавека цёплая і светлая, значыць, кавалак сонца па зямлі ходзіць. Ёсць такія людзі, ёсць. Ганна. Грэх. Мульцік. З кім хачу, з тым і размаўляю. У нас свабода совесці. Радыё прывялі, я з ім размаўляў. Тэлевізар паставілі, з ім гаманіў, надакучыла. Я ў ім адно, яны другое. Цяпер сонцам раюся. Маўчыць яно, свеціць і маўчыць. Слухае. Ганна. Доўга ты яшчэ пражывеш, Васіль? Мульцік. Кінь ты, 20-ы год на пенсіі. Ганна. Прыкмета такая. Гаварыць табе яшчэ хочацца з кім-небудзь, а перад смерцю чалавек заціхае і маўчыць, як тваё сонца. Колькі гэта табе? Мульцік. 80, а мо й болей, лічыць надакучыла. Ганна. Дык гэта ты старэйшы за мяне? Мульцік. А ты думала. Ганна. Ну, тады і мне яшчэ трохі пасмылець трэба, хаця б да тваіх гадоў. Мульцік. Смылей на здароўе. Ганна. Вады з твайго калодзежа вазьму. Мульцік. Бяры. Уважліва глядзіць некуды ўдалячынь, падымаецца, выходзіць уперад. Ганна. Што там? Мульцік. Ідзе нехта. І Ганна падыходзіць, глядзяць удваіх. Павярнуў. У займішча, мабыць. Ганна падыходзіць да калодзежа, марудна апускае драўлянае вядро, тужліва рыпіць журавель, звіняць жалезкі. Ганна. Грышка твой усё не піша? Мульцік. З'ехаў пасля арміі і як у балота праваліўся. Саўсім забыўся, што ў яго бацька ёсць. Ганна. Была б Наста жывая, дык пісаў бы і прыязджаў. Мульцік. Бацьку дзеці лягчэй забываюць. Твая праўда. Ганна. Сон я сёння бачыла. Можа, разгадаеш? Мульцік. Знайшла цыганку. Ганна. Дык ты ж сонцу молішся. Мульцік. Расказвай, разгадаю. Ганна. І Ваньку бачыла, старэйшага свайго. Здаецца, роўненькае поле, жытнёвае, неба над ім чыстае-чыстае. І жаўрукі ў ім вісяць. І як быццам і Ванька мой ідзе гэтым полем. Раз пораз жменю зерня дастае з кішэні і сыпле сабе пад ногі. Я стаю на ўзмежку ды і думаю, навошта ён зерне кідае ў зямлю? Жыта ж ужо вырасла, у каласы пайшло, а ён нанова сеяць надумаўся. Спытаць хацела, а голасу няма. Ён і пайшоў. Я і не спытала. Мульцік. Не адразу. Добры сон. Ганна. А чым? Мульцік. Неба было чыстае? Ганна. Ну. Мульцік. Чыстае неба заўсёды на дабро. Жыта было? Ганна. Было. Мульцік. Хлеб на дабро, жаўрукі з песняй таксама на радасць. Ганна. А і Ванька? Нябожчыка ж сніць, гэта ж кажуць. Мульцік. Ён жа безвесці, які ж нябожчык, старая? Ганна. Яно то так. Мульцік. Я табе кажу, добры сон, чакай. Ганна. Што чакаць? Мульцік. Радасці, дзіва нейкага. Ганна. Ну, дзякуй табе, маліся далей, пайду казу пасвіць. У займішча буду заходзіць, мо ўзяць што? Мульцік. Хлеба купі, і пенсію сёння павінны даць. Ганна. Ага. Разышліся. Мульцік панёс вядро з вадой да хаты. З другога боку вуліцы выходзіць гастрыт. Маленькі, жвавы, нейкі калючы дзядок. Усё ў яго вострае: і барада, і плечы, і локці, і калені, і нос. Прыйшоў па ваду з чайнікам. Дастаў, наліў у чайнік, выпіў з носіка. Пастаяў, уздыхнуў, прысеў на лавачку.